Цвёрда трымаўся юнак на допросе, тоячы словы і думы свае. Вораг жандарм дакурыў папяросу і камсамольскі білет падае. Вось твой білет, сказаў ён ласкава, і ад яго на вачах у людзей. Ты адцурайся, выгадна справа, жыць застанешся, жыццё даражэй. Што в ім карыснае, кніжка не болей, кніжку спалі і размове канец. Не спалю, адказаў камсамолец, лепей хай сэрца мне спаліць свінец. Ты не згажаешся, вельмі шкадую, кінь свой білет у палонку тады. Не, я не кіну ў ваду ледзяную, сам ж леп зайдуся ад лютай вады. Добра, хай будзе по-твоему. На гэтым спыніўся доўгі і нудны вопрос. І юнака з камсамольскім білетам гонят на люты мороз. Там ён абліты вадой ледзяною, к сэрцу рукой білет прыціскаў, быццам білет над студзённай вадою, сэрцу юнацкаму стыд не даваў. Так і стаіць, смяючыся над катам, доўга па целу сцякала вада, так і застаўся стаяць каля хаты, быццам чысцюткая літы і льда. Так і стаіць, як жывы перад намі, так і стаіць, прыціскае білет, і не развітваецца з сябрамі, і прастаіць яшчэ 1000 лет. Ды не карой лядзяною пакрыты, ды не абліты вадой лядзяной, вылеты з бронцам і сонцам абліты, будзе ён вечна стаяць над зямлёй.